Першая из ирландских коронкаў – самая любимая. На стварэнне гэтай сукенкі пайшло каля паўгода. Практычна кожны вечар Кацярына Васілюк вязала свой нарад и параллельно вывучала новую технику. По сравнению уже с теперешними моими работами, грубоватое, не такое красивое, но как первое, оно мне очень нравится. Вось уже 5 гадоў, як Кацярына займаецца вязаннем у тэхніцы ірландскіх карункаў, прычым сумяшчаючы гэта з працай хатнімі справамі. Кожнае яе тварэнне непаўторнае, і ў кожным яе душа. Я уже создала 18 работ, начиная от новогоднего шара, заканчивая платьями. Также создаю клатчи, воротнички. И хочу в будущем свою персональную выставку, и чтобы мои работы показали на подиуме. Гэта мэта амаль дасягнута. До рэчы, Кацярына Васілюк – член міжнароднай школы аматараў ірландскіх карункаў Ольгі Старасцінай, французскай арганізацыі ОйДФА, удзельніца міжнародных конкурсаў, на якіх 3 яе работы занялі першыя месцы. На гэтым спыняцца не збіраецца, ўсё яшчэ толькі пачынаецца, упэўнена майстар, а на дадзены момант яна рыхтуе падарунак для дачкі – сукенку. Сейчас вот мотивы разные, потом буду создавать из них композицию, выкладывать на выкройки и собирать уже швейной нитью. Использую я для этого самый тонкий крючок в мире, это 0,35, и собираю сеточкой изделия. Усяго ў прыборжы некалькі дзясяткаў майстроў дэкаратыўна-прыкладнога мастацтва. Яны імкнуцца праводзіць сумесныя персанальныя выставы, удзельнічаць у розных фестывалях и конкурсах. Очень таким отличительным моментом в этом году у нас было, мы первый раз поехали, нас пригласили в Александрию на республиканское купалье. Ну, нас всегда приглашают, вот у нас получилось в этот раз вот поехать. Мы тоже вот представили выставку народного творчества, мы там 3 дня отработали красиво, хорошо очень. Між тым, Кацярына хутка не толькі адкрые персанальную выставу, у планах пачаць шыць сукенкі і на заказ.